Добрый дзень, паважанае гаспадарства, разам з вами Максім, і вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра. Як вы ўжо ведаеце, я у мінулай частцы разам з Радзікам і нашай кампаніяй мы праштурмавалі базу наймітаў. І як вы ведаеце, у той раз, так сказаць, у мяне памёр той, хто знаходзіўся там у клетцы, сталкер. По-моему, яго клічуць, не памятаю, як яго клічуць. Ну вось. Так вось, ён памёр, і мы нічога асабістага не даведаліся. Вось. Але у мяне нечакана зламалася сістэма, і мяне прыйшлося перапраходзіць усю гульню для таго, каб працягнуць далей. І ведаеце, што я тут знайшоў? А па сутнасці, вы зараз самі ўсё ўбачыце. Найди ключи от этой гребаной двери, пока Федор не загнулся. Так, ключ у меня он есть. Вот тут. Ну все. Не раскисай, дружище. Доковыляем как-нибудь до Ипполита. Он тебя вмиг на ноги поставит. Оставь, брат. Мне все равно не жить. В общем, ты же знаешь Мутного на базе новичков. Он грабит сталкеров, когда те возвращаются с жирными артефактами из центра долины. Я случайно узнал об этом, но никому не рассказал. Решил навариться на шантаже, как последняя крыса. Мутный отдавал небольшой процент от награбленного. Я записал все это на флешку и отдал ее Васе почте. В случае моей смерти он должен был раскодировать ее и передать Максимилиану. Так вот все вышло. Не ожидал я от тебя такого, Федор. Эх, Федор, кто бы мог подумать. Значит так, ты все слышал. При первом удобном случае надо сообщить на базе о подвигах Мутного. Долго эта гнида не протянет. А сейчас надо бы отдохнуть. День выдался тяжелый. Ну вось, як вы ўжо ведаеце. Так, слухаю, што будзеш рабіць далей? Тут рабіць не... Ну так, ага. Ну тут, в прынцыпе, нам прапануе ісці разам з ім. То бишь, вось якая справа. Мутны на самой справе дрэнны, так сказать, персонаж. І памятаеце той квест, дзе мы, так сказать, спрабавалі забраць флешку у гэтага Васі пошты. Так вось, якраз такі, гэта ён пра яго і казаў. То бишь, мы де-факто дапамаглі Мутнаму захаваць усё ў тайне. Зараз я вярнуся на базу разам з імі. Параспрадаю ўсе свае, так сказать, рэчы, ну, якія я тут ужо нафармаваў. Вось. І потым мы з вами працягнем. Ах, да, і яшчэ, вось. Тут, калі мы выйдзем вось з задняга, так сказать, праходу і прайдзем трошачкі далей вось дасюль, да самай мяжы карты, вось, мангры, де-факто, мы тут знойдзем дзверы. Прычым мы не зможам іх зайсці, таму што яны будуць зачыненыя. То бишь, вось гэта яшчэ адна такая таямніца, і якую нам, так сказать, трэба будзе потым разгадаць. Да. Ну, а цяпер на базу. Так, вось мы і на базе ўжо. Андрэй Галава, сталкер, калі цікавіць нядрэнны заробак, падыходзь так, падвал Івана Каўбасы. Паразмаўляем. Так, вось, у нас ужо ёсць новае заданне, гэта даволі інтарэсна. Так, гэта ты, Сцяпан.
Нет, гэта не ты, по-моему. Ці ты? А, вось ён. Андрэй Галава. Слухаю. Я атрымаў вашае паведамленне. Хто вы і што за праца? Мяне клічуць Андрэй Галава, майго дапаможніка Сцяпан. Нас нанялі веданшаўтуцы, якія базуюцца на янтары. Іх зацікавілі мясцовыя анамальныя палі. І нам паручылі зрабіць замеры ў некаторых месцах. Некалькі замераў мы ўжо зрабілі, але у апошнія некалькі дзён сачыцца вельмі празмерная актыўнасць мутантаў. Таму ісці далей у цэнтр даліны удзіваем гэта самагубства. Мы звязаліся з Новікавым, гэта наш непасрэдны заказчык, і ён даў дабрыню на дадатковыя разходы для найму групы сталкераў, якія забяспечаць бяспечнасць замераў. Трое ўжо вырашылі ісці, але мы хочам взяць у групу яшчэ кагосьці аднаго. Ну, я згодны. Вось і добра. Паведамі, калі будзеш гатовы. Да сустрэчы. Так. Ну, привет. Так. Добра, значыцца. Зараз я прадам усе гарматы. Як вы бачыце, у мяне нет артефакта такога кубіка Рубіка, таму што я яго яшчэ не атрымаў, тому што я перапрахадзіў і яшчэ яго не атрымаў. А я хачу яго атрымаць. Вось. Из-за таго, што я яго хачу атрымаць, я яшчэ буду гуляць. Не на запіс. Ой, тут узнік спас. Ой, дзе она? 14, а у мяне Чайзер. Ой, Чайзер гэта не такая гармата, як СПСА. Ну, па сутнасці. Я яго, в прынцыпе, куплю. Прадаць. Купіць. Так, добра. Цяпер, вось гэтую гармату я мадыфіцыраваную не ведаю, пакуль прадаваць не буду, але пакуль прадаваць не буду. Вось, да. Так, луннае святло па сутнасці мяне пакуль не патрэбна, але таксама пакуль прадаваць не буду. А вось дэтэктар гэты прадам. Ну і гарматы потым я іх адрамантую і прадам яму. Привет, брат. Да пабачэння. Ну, значыць, я зараз выканаю гэтае заданне і ўжо мы пачнем, так сказаць, выконваць тыя заданні. Вось я ўжо на былой базе Максіміліяна, значыцца, і калі мы цяпер падыдзем да любога вось з асобна гэтай базе, вось, напрыклад, да тэхніка Валерыя Палыча. Вось, вітаю, братуля. Так, вось, і у нас узнікне такое паведамленне. Я павінны паведаміць аб дрэннай падзеі на базе навічкоў. А што там здарылася? Мяне стала вядома, што мутны грабіць сталкераў, калі тыя ўходзяць з даліны з хабаром. Нічаго сябе. Вялікі дзякуй, што дапамог. Ужо даўно думалі, што ў тых месцах адбываецца штосьці нядрэнна. Мы страчылі сувязь з многімі сталкерамі, якія ўходзілі да хаты з артефактамі. За такую інфармацыю цябе чакаю ўзнагароду з агульнага клана. Паразмове аб гэтым з гандляром. А гэта персанальна ад мяне. Так, вось, кулі 9×39, па сутнасці, вось. Ну, так, я тут трошечки, так сказаць, мадыфіцыраваў свой бронекасцюм разам з... гармату яшчэ не мадыфіцыраваў, ну вось, потым мадыфіцырую. Так, і мяне яшчэ тут трэба вал, вось, паспрабаваць атрымаць. Так, прицел 5. Давайте-ка я зроблю гэта вось. Так, добра. Да сустрэчы. Валерый Палыч. Давайте-ка падыдзем да гандляра. Рахтель. Ну, вітаю. А, стоп.
Так, я павінны паведаміць аб дурных падзей на базе новічкоў. Да, чуў, вялікі дзякуй за інфармацыю. Цябе вось з загульназапшчака клана, трымай. Атрыманы грошы 5000, броневопратка Берыл 5М і тактычны шлем. Думаю, тебе зацікавіць. КПК найміта. Інтарэсна, трымаць 2000, інфармацыя добра не быўзе. Ну вось, мы здалі КПК найміта і атрымалі 3000. Так. Не, пакуль атрымалі себе волку, я там другому чалавеку. Так, бронекостюм Берыл і мой ужо комбинезон Зарад. Такая себе штука. Ага. Я могу, в принципе, прицелы купить. Что еще могу купить? Кули для снайперской винтовки. Но пока ничего интересного нет. Так, я не ведаю, что взять лепше. Бронекостюм Берыл и комбинезон Зарад. Ну, по сутнасці, Берыл ва ўсім лепшы, але я ўжо столькі страціў грошаў на Зару, што я ўжо не ведаю нават. Трэба паглядзець зараз, як можна мадыфіцыраваць гэтую вопратку. Так. Ага. Колькасць... вось што тут дрэнь. Тут жа ж нет... У Берыле нет никаких контейнеров для артефактов. Это, конечно, нет. Это нет. Конечно. Тактичный шлем. Тактичный шлем, конечно, лепший. А его можно модифицировать? Так, ага. Обновление этого. В принципе, можно. Еще он лепший за гэты, модифицированный супротивгаз. Ну, в принципе. И он як броня добрая. Мой супротивгаз не такі добрый, як броня. Ну, в принципе. Я атрымаю вось. Прокачаю его, значится. Так. Все оборона ці радыёабарона. Ну, ПНВ это зразумела, а вось тут все оборона ці радыёабарона. Я думаю, что все обороны у меня есть это зеленый артефакт. Кубик Рубика. А вот радыёаборону можно было полегче. Да. И можно его оправить. Но я буду лучше оборону. Так. Я, в принципе, мабуть, продам, потому что он мне не потребен. Як таковий он мне не потребен.
Слушаю тебя. Привет, брат. Ну, привет. Привет, брат. Поворачивай глобли, сталкер. Тебе здесь делать нечего. Так, Шбан! Лови свое счастье, урод! Прикрой, я пошел! Лови, лимончик! Не, я не понял, ты что делаешь, сука? Смотри. Держи его! Я ближе подберусь! Граната! Граната!